Вітаем усіх слухачоў каналу Культура. З вами гукарэжысёр Ларыса Мараева, вядучы Владзімір Трапянок, но таксама нашая госця, якую я вельмі рады бачыць у нашай студыі, а гэта кандыдат мастацтвазнаўства, дацэнт кафедры народнага дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва установы адукацыі Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў Святлана Крывашеева. Нагоды для нашай сённяшняй сустрэчы найперш, напэўна, дзень настаўніка, які Беларусь адсвяткуе ў гэтую нядзелю, но таксама 45-годдзе універсітэта, вышэйшай вядучай навучальнай установы ў нацыянальнай сістэме адукацыі ў сферы культуры. Ну а гаварыць мы сёння будзем пра мастацкую адукацыю ў школе, пра тэатральную сцэнаграфію і іншыя аспекты развіцця сучаснага мастацтва. Шаноўныя сябры, калі ў вас ёсць пытанне да нашай сённяшняй госці, ці магчыма яны з'явяцца падчас нашай гаворкі, калі ласка, дасылайце іх на кароткі нумар 1029. Яшчэ раз называю нумар для вашых смс 1029. Калі ласка, далучайцеся да нашай гаворкі. Но я вітаю нашу госцю Святлана Валентиновна. Дзень добры вам. Добрый дзень, Владимир Анатольевич. Вельмі прыемна знаходзіцца ў вашай уютнай студыі. Я спадзяюся, вам спадабаецца, гэта будзе як першая, так і не апошняя сустрэча. Так што шчырыя гасціны запрашаю да нас таксама далучацца. Но наша сустрэча сёння праходзіць напярэдадні дня настаўніка. Ну і сёння вы прадстаўляеце склад выкладчыкаў вышэйшай школы, так бы мовіць. Але калі вярнуцца на некалькі гадоў таму, давайте мы, можа быць, успомнім пра тое, ці часта прыходзяць вам некаторыя ўспаміны са свайго школьнага дзяцінства. Магчыма, ёсць настаўніца, якая паўплывала на выбар вашай прафесіі, выбар прафесіі педагога. Дзякую за такое душэўнае пытанне. Ёсць, гэтае свята заўжды было для мяне звязана з маім дзяцінствам, бо я сама з сям'і педагогаў, нават у трэцім пакаленні. Моя бабуля была настаўніцай мовы і літаратуры у школе Барысаўскага раёна, вельмі шмат год прапрацавала. І зараз я ўжо, аглядаючыся назад, магу сказаць, што яна паўплывала вельмі моцна на выбар маёй прафесіі, паўплывала вось на маю любоў, такое вось павагае стаўленне да гэтай справы. І моя бабуля для мяне заўсёды была прыкладам такой вялікай любові, павагі да сваіх вучняў. Яны нават зараз, калі сустракаемся недзе, успамінаюць пра яе. Ну, таксама вельмі шмат у ўсіх маіх сваячак па жаночай галіне былі і ёсць педагогамі. Таму вось гэта моя прафесія, нам не да душы. Сямейная нават справа, да. Ну, я вось пайшла ў вышэйшую педагогіку, працую ў універсітэце культуры і мастацтваў на 2 кафедрах. Адну мы ўзгадалі, а другая кафедра гэта беларускай сусветнай мастацкай культуры у Веры Паўлаўны Пракапцовай, да. Ну, асноўная моя работа гэта кафедра народнага дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Вось. Вельмі люблю сваю справу. Таму вас з надыходзячым святам, і няхай гэтая праца, якой вы прысвячаеце сваё жыццё і нейкія творчыя напрацоўкі, хай радуюць і прыносяць задавальнення і рэалізацыю. Гэта таксама вельмі важна. Ну, я хачу яшчэ колькі слоў распавесці з вашай творчай біяграфіі. Нагадаю, што сёння у нас у гасцях Святлана Валентиновна Крывашеева. Дык вось яна скончыла Мінскае мастацкае вучылішча імя Глебава з адзнакай Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў, там, дарэчы, зараз і працуе. Затым, там жа ў гэтым універсітэце вучылася ў магістратуры і аспірантуры. З 2014 года яна кандыдат мастацтвазнаўства. Святлана Валентиновна аўтар вучэбна-метадычных комплексаў, вучэбных праграм і навуковых артыкулаў. Сярод прадметаў, якія яна выкладае ва ўніверсітэце культуры і мастацтваў, можна ў прыватнасці ўзгадаць фотамастацтва, дызайн, народнае выяўленчае мастацтва, методыку выкладання спецдысцыплін, у прыватнасці методыку выкладання выяўленчага мастацтва ў школе. Ну і вось на гэтым апошнім давайте мы больш падрабязна крыху спынімся і паразважаем пра важнасць выяўленчага мастацтва ў школе. На вашу думку, якім чынам наяўнасць менавіта гэтага прадмета уплывае на фарміраванне асобы, беларуса, чалавека? Вельмі актуальнае пытанне. Мне студэнты вельмі часта пытаюць, вось гэты прадмет такі многастрадальны, да, ў нашай гісторыі, які то убіралі, то дабаўлялі. Вось навошта ён патрэбен, калі ёсць такі складанае пытанне, правільнае выкладанне прафесійнага гэтага прадмета, бо калі яго адмянілі ў школе, асноўным, мабыць, праблемай было тое, што
выкладчыцкі склад быў непрафесійны, выкладалі усе, нават да выкладчыкаў фізкультуры, нават былі такія выпадкі. Таму дзеці не любілі гэты прадмет і не разумелі, навошта ён патрэбен, што ён ім дае. Але калі адмянілі прадмет, пачалі праводзіць апытанні і зразумелі, што вельмі ўпаў узровень эстэтычнай культуры, успрымання свету. Дзеці, мала таго, што не ведалі нават фамілій знакамітых пісьменнікаў, кампазітараў, мастакоў, але нават увогуле нейкая з'ява прыйшла міма іх, яны нават не ведалі, што такое адраджэнне, якія былі мастакі, якія ёсць мастакі нават у нас, вельмі знакамітыя, якіх ведае ўвесь свет, Марк Шагал, Хруцкі. Нават гэтага асновы, якія робяць чалавека культурным і адукаваным. І пытанне стала вельмі востра, і слава Богу, калі яго вярнулі, гэты прадмет, зноў мы бачым, што калі выпускаецца курс і прыходзіць да нас у вуз, гэта зусім іншыя школьнікі, яны нават ведаюць, мала таго, што асноўны, але ввогуле гэта міравая мастацкая культура, яна ў галаве ў іх ёсць, яны арыентуюцца. І калі нават яны не становяцца мастакамі, мастацтвазнаўцамі, то эстэтычны ўзровень нашмат вышэй. І памятаеце, раней была такая рэклама, я заўсёды прыважу студэнтам у прыклад. Калі настаўніца прапануе дзецям ехаць у Парыж і пытае, што там ёсць у Парыжы, і ўсе дзеці цягнуць руку і кажа: Діснейленд. Ніхто не ўспомніў ні пра Луру, ні пра Эйфелеву вежу, а вось Діснейленд і ўсё. Выбачайце, я крыху пераб'ю вас, у мяне чамусьці зараз такая думка ўзнікла. Галоўнае, што ты у Парыжы, няважна, што ў цябе кеды рваныя. Да, кеды рваныя. Дарэчы, кеды гэта могуць быць рваныя, а калі ехаць у Парыж і не ведаць, што там ёсць Лур... І не завітаць туды, хаця б у некаторыя залы, так. Гэта нейкае ўжо злачынства. Тамусь я кажу, што нават калі дзеткі дзесьці ў глыбінцы, яны, можа, ніколі не пабачуць Лувр і не з'ездзяць у нейкі вялікі музей. Але калі бацькі іх павязуць у Мінск, то яны скажуць: давай пройдземся проста па праспекце, паглядзім, якая нас цікавая архітэктура. А давай, можа, зойдзем проста ў музей, паглядзім, якая выстава. Яны проста будуць ведаць, што гэта ёсць і што ім гэта цікава, цянуцца да гэтага. І вось гэта і ёсць наша аснова, гэта эстэтычнае ўспрыманне свету, любоў да нашай краіны. Таму раней, калі гэты прадмет, аснова яго было даць нейкі набор ведаў, то зараз проста гэта даць нейкую нават любоў, і павагу да міравой мастацкай культуры. Гэта вельмі важна. А вось цікава, ці змянілася методыка выкладання выяўленчага мастацтва ў 21 стагоддзі? Напэўна, мы крыху распавялі пра гэта, калі сказалі, што так, прыходзяць спецыялісты, якія працуюць у гэтай справе, так? І плюс яшчэ было б цікава пачуць вобраз педагога, які працуе з выяўленчым мастацтвам у школе. Ён таксама, мусіць, у 21 стагоддзі ўжо зусім не такі, як быў у прыватнасці ў савецкі час. Ой, вельмі змяніўся, і я са слоў нават сваёй бабулі, сваіх сваячак ведаю, што раней педагог, ён быў такі строгі настаўнік, которого вельмі паважалі і баяліся, яго слова было такім сказаў як адрэзу, аўтарытэт, нават па старых фільмах мы бачым, калі заходзіць настаўнік, дзеці ўстаюць, дзеці падарваліся ўсе. Потым адбыўся пералом, які мы можам бачыць, памяці стары фільм «Дажывём да панядзельніка». Гэта менавіта пералом да дэмакратызацыю педагогіцы, калі педагогі самі зразумелі, што гэтая сістэма аўтарытарная, яна дзяцей вельмі абмяжоўвае. І зараз, канешне, у нас ідзе шлях да дэмакратызацыі, нават да лібералізацыі, але ніяк у Амерыцы ці ў Фінляндыі, ногі на стол мы не кладзем, і вучні у нас у піжамах не прыходзяць, але ўсё роўна гэта дыялог, гэта такая інтэрактыўная сістэма зносінаў, калі яны пытаюць, я адказваю. Гэта вельмі вызваляе вучня, і дазваляе яму задаваць пытанні, не баяцца дыскутаваць. Канешне, змяняецца вобраз педагога пад уплывам западнаеўрапейскіх тэндэнцый, асабліва Швецыя, Францыя, дзе вельмі разняволеная такая манера.
Вось, ну, амерыканская это ўжо вельмі разняволеная. Калі прыгадваць, напрыклад, тыя ж скандынаўскія краіны, дзе нават памяшканні спецыяльна змяняюць, робяць такія класы, дзе заўсёды інтэр'ер змяняецца, каб таксама людзі, маладыя людзі, дзеці прызвычаіваліся да вось гэтых змен, для зменлівасці сучаснага свету. Што не тыдзень, што не год, заўсёды нейкія новыя тэндэнцыі, заўсёды нейкія новыя ўмовы, да якіх трэба быць гатовым, трэба быць падрыхтаваным, прыстасаваным да іх, таму што 21 стагоддзе настолькі імклівая, і гэта мы адчуваем не толькі па навучанню ў школах, але, напрыклад, і ў іншых сферах жыццядзейнасці і таго ж развіцця мастацтва гэта таксама адчуваецца. Ну, а калі казаць пра яшчэ адну дысцыпліну, якую вы выкладаеце, гэта дызайн, так вось пра што вядзецца гаворка на вашых лекцыях, і ці маецца там нейкая практычная скіраванасць? Пачулі студэнты гэтыя ўсе веды, ці маюць яны магчымасць рэалізаваць сябе на нейкай практыцы? Ну, я адразу скажу, што менавіта дысцыпліна, якую я выкладаю, не мае практычнага дачынення, але ў нас ёсць цікавае вельмі раздзяленне. У нашым вузе на кафедры міравой мастацкай культуры выкладаецца менавіта практычная, тэарэтычная частка гэтай эпохі і стылю дызайне, якія паўплывалі на ўспрыццё дызайну, спрыяцце дызайна як менавіта мастацтва, а не прыкладной нейкай дысцыпліны. А на кафедры беларускай дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва ёсць дызайн з практычным прымяненнем, дзе вучні якраз прымяняюць гэтыя веды у нейкіх праектах. Вось я раней выкладала і гэты курс, але потым перайшла на тэарэтычны. Там мы разглядаем вельмі цікава вось гэту трансфармацыю светапогляду, да, які стварыў іменно сусветны дызайн, да, ад першых рамесных устаноў до Баухаус, Футымас, Футэін і другие учебные учреждения, да, якія паўплывалі на станаўленне прафесійнай адукацыі ў галіне дызайну. Вось менавіта толькі тэарэтычная гэта дысцыпліна. Дарэчы, у мяне будзе такое зараз пытанне, можа быць, крыху выбіваецца з нашай гаворкі, тым не менш хацелася б пачуць адказ на яго, вось прыкладное значэнне дызайну, так? Калі казаць пра ўплыў яго на нашу паўсядзённасць, я маю на ўвазе гэта наш ці настрой, ці гэта нашыя поспехі, ці гэта нашае ўнутранае адчуванне. Вось набліжаецца восень, змрочная восень, кароткія дні, велізарныя даўгія ночы, цёмныя ночы, так? Ці вось колер, які мы выкарыстоўваем у нашым жыцці, там колер шпалер у доме, ці наша адзенне, якое мы выкарыстоўваем, гэта нейкім чынам уплывае на нашыя поспехі? Уплывае, я бы нават адказала на 90%. Вельмі уплывае. І зараз усе вядучыя дызайнерскія, ну так скажем, канторы, прадпрыемствы, яны мала таго, што ўжываюць вось гэта каларыстыку, але і супрацоўнічаюць з псіхолагамі, якія нават даюць рэкамендацыі по псіхалагічных, вось гэтых псіхааналітычных, да, нейкіх аспектах. Колер вельмі ўплывае, і ўсе мы ведаем, што з наступленнем халадоў нам хочацца больш цёплых адценняў, і гэта ведаюць усе дызайнеры. І калі ў інтэр'еры яны прысутнічаюць, цёплае асвятленне, да, нават сучасныя вось гэтыя лямпачкі, яны робяцца больш цёплага спектра. Вось, канешне, вельмі прыемна працаваць у такім цёплым акружэнні, а халоднае яно наадварот настройвае на нейкі лад навуковы, да, вось уже ведама, што калі сінія, напрыклад, да, ці нейкія адценні, яны пазваляюць настроіцца на работу, на справу нейкую, да, на стварэнне, да. Ну, а зялёныя, цёплыя, бежавыя, яны разнявольваюць, ствараюць такое асяроддзе нейкага кокана. Вось. Гэта вельмі зараз папулярнае. Нават такое зараз адгалінаванне псіхалогіі як сацыоніка працуе з тыпамі, якіх людзей дзеляць на тыпы, і кожны тып адпавядае нейкай вядомай асобе, там Напалеон, маршал Жуках, там Гекслі і гэтак далей, і кожнаму тыпу адпавядае свая колеравая гама. Нават звяртаюцца руководства вялікіх фірм, нейкіх вядомых сусветных, якія з'яўляюцца там пэўнымі тыпажамі, яны это ведаюць, і яны, псіхолагі, для іх падбіраюць колеравую гаму, якая дазволіць ім раскрыць свае якасці ў найбольш такой
форме эфектыўнай. Вось. Ну, мне здаецца, што гэта тэма для асобнай гаворкі ў межах нашага эфіру. Так, я хочу толькі нагадаць пра тое, што сёння у нас у гасцях кандыдат мастацтвазнаўства, дацэнт кафедры народнага дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва Універсітэта культуры і мастацтваў Святлана Крывашеева. Сябры, калі у вас ёсць пытанні да нашай госці, калі ласка, можаце далучацца і задаваць іх праз кароткі нумар СМС 1029, но мы будзем працягваць нашу сённяшнюю гаворку. У пачатку сустрэчы я сказаў пра тое, што пагаворым мы і пра сцэнаграфію. Так вось давайте будзем акурат пераходзіць менавіта да гэтай тэмы. І сцэнаграфію я б сказаў бы пра тое, што гэта дызайн тэатра. Можа быць, вы мяне крыху паправіце, тым не менш. Ось давайте пагутарым пра эвалюцыю сцэнаграфіі ў якасці элементу тэатральнага відовішча. Будзем пачынаць менавіта са станаўлення. Менавіта народныя гульні, абрады сталі такім стартам фарміравання сцэнаграфіі. Напрыклад, на каляды выкарыстоўваліся маскі. І маскі можна назваць сцэнаграфіяй? Ці патрэбны яшчэ нейкія дадатковыя элементы, якія сфарміруюць от менавіта гэтае паняцце сцэнаграфія і гэтую з'яву? Да, дзякуй за пытанне. У тэндэнцыі апошніх гадоў ёсць такая справа называць маскі ўжо часткай сцэнаграфіі, як персанажная функцыя. То есть сама маска, яна выконвае функцыю, бярэ на сябе функцыю ўсіх адсутнічаных элементаў. Нема дэкарацый, нема пластыкі, але ёсць адна маска. Гэта ўжо таксама сцэнаграфія. Таму мы можам казаць, што вось першыя маскі, нават нашыя рытуальныя, абрадавыя, калядныя маскі, батлеечныя лялькі, гэта ўжо першая спроба сцэнаграфіі. А сцэнаграфія, я кажу, больш шырокам таком сэнсе, бо раней было прынята ў савецкам тэатразнаўстве казаць тэатральна-дэкарацыйнае мастацтва, то есть толькі дэкарацыі. Ну, канешне, з цягам часу мы ўсе з'явы разумеем шмат шырэй, таму сцэнаграфію мы, і я таксама разглядаю ў якасці такога шырокай з'явы. Таму сцэнаграфія гэта ўсё, гэта і маскі, гэта нават шорахі, звукі, гэта колер, гэта асвятленне, гэта пластыка рух акцёраў. Касцюмы. Усё, што якім чынам можа паўплываць на знешні выгляд, усё, што ствараюць гэту магію, калі мы пагружаемся ў гэты свет, усё гэта сцэнаграфія. Нават калі спектакль будзе разыгрывацца на адкрытай прасторы, навакольнае вось гэтае аздабленне, гэта таксама будзе лічыцца сцэнаграфіяй, сцэнаграфічным рашэннем таго ці іншага паказу. Так, нават неба можна разглядаць як паталок, пейзаж можна разглядаць як дэкарацыі. Канешне, а сам акцёр, ён тады ў такім выкладку бярэ на сябе функцыю асноўнага элемента сцэнаграфіі. Нават так. Давайте будзем звяртацца па-ранейшаму менавіта ў гістарычныя аспекты, так, і калі прыгадваць 16 стагоддзе, менавіта тады пачалося ў школьным тэатры удасканаленне сцэнічнай прасторы. Вот раскажыце, калі ласка, што менавіта тады адбывалася? Што так паўплывала на гэтае станаўленне, на развіццё? Так, а ў беларускай сцэнаграфіі вельмі такой важнай вехай быў школьны тэатр. Адбылося ўдасканаленне сцэнічнай пляцоўкі, і ў школьным тэатры вельмі папулярным становяцца разлічныя трюкі, па-рускі кажучы. Для іх будаваліся і выкарыстоўваліся сродкі тэатральнай машынерыі, тросы, люкі, якія адкрываліся, герой мог зваліцца гэта люк, як у падзямелле, ці ў ад, ці, напрыклад, падняцца ўверх, і гэта сімвалізавала там, напрыклад, падняцце ў вышэйшую сферу на парнас, там, рай і так далее. А да 16 стагоддзя вельмі мала было сродкаў машынерыі, а 16 стагоддзя потым прылатна-ўласніцкія тэатры таксама яны далі вельмі вялікі штуршок вось развіцця машынерыі, вось гэтай трукавой ўсёй сістэмы. Ну, тут можам прыгадаць у прыватнасці той жа тэатр Уршулі Радзівіл, які вылучаўся велізарнай колькасцю вось гэтых машын, якія і стваралі гукі нейкія дадатковыя, так, і гук дажджу, навальніцы, ветру, і гэтак далей. Ну, і зноў жа, калі прыгадваць гісторыю тэатра, то менавіта, мусіць, 18 стагоддзя стала такім вельмі важным перыядам для удасканалення сцэнаграфіі, так, паколькі сапраўды вось гэтыя прыватна-ўласніцкія тэатры існавалі і ў Нясвіжы, і ў Гродні, і ў Шклове, і ў Слуцку, у іншых гарадах, там Магілёў, там Слонім, напрыклад, калі прыгадваць.
І тады пачалося вот гэтае плюс яшчэ тэатр жа развіваўся з улікам еўрапейскіх тэндэнцый. Так, бо да. абменьваць гэтымі А ў Еўропе напрацоўкамі. якраз таксама тэатры прыдворныя, да, тэатры, якія развіваліся пры двары амаль кожнага манарха еўрапейскага. Да нас, канешне, гэтыя тэндэнцыі дайшлі пазней, бо Еўропа это ўжо 15-16 стагоддзе. А у нас вось менавіта 17-18 гэта такі усплеск, гэта вална развіцця. Гэта было звязана з тым, што майстроў запрашалі вельмі часта з-за межа, а часцей за ўсё італьянскія майстры, якія прыўносілі вось гэтую барочную пышнасць, вось гэту прыгажосць. І тэатр Уршулі Радзівіл гэта якраз вось гэтая барочная школа, пышнасць, вось гэта золата, да, свет, вельмі прыгожыя дэкарацыі. Гэта ствараўся такі неверагодны мір, шматпавярховы, з перадвижнымі дэкарацыямі, з вельмі пышнымі прыгожымі касцюмамі, якія шыліся на заказ для кожнай п'есы. І сама Уршуля Радзівіл, як ведама, іграла ў сваіх жа п'есах, сама іх пісала, да. так. Вось, яны былі вельмі цікавага зместу, там з нейкай іроніі заўжды. Это была унікальная з'ява беларускай культуры, і вось яна паўплывала на развіццё беларускага тэатра ўжо такой прафесійнай нават галіне, бо майстры былі з прафесійнай адукацыі, якія прыязджалі з Францыі, з Італіі, і не проста по наіцію, да, гэта ўсё рабілі, а рабілі гэта з веданнем справы, бо яны адучыліся, і таму вось гэтыя сродкі, якія яны прымянялі, яны вельмі паўплывалі на развіццё тэхнічнага боку беларускага тэатра. Вось дэкарацыі, да, крепленне дэкарацый, павільённыя дэкарацыі, вынасныя дэкарацыі, якія рабілі ў парке, прям такое асяроддзе нават маглі зрабіць на востраве недзе. Гэта ўсё быў вялікшы ўзровень, які потым так падтрымліваўся амаль цэлае стагоддзе. Дарэчы, зараз вось гэтыя пленэрныя спектаклі таксама адраджаюцца і ў нашай краіне таксама, праўда, зусім іншая ўвага мусіць надаецца сцэнаграфічнаму рашэнню. Таму што так, ёсць нейкія альтанкі, ёсць там нейкія кулісы, умоўныя кажучы, так, і галоўны сцэнаграфічны элемент гэта навакольнае асяроддзе найперш, а раней было крыху інакш. Зноў жа, калі звяртацца да гісторыі сцэнаграфіі, так і узгадаем у прыватнасці першую палову 19 стагоддзя, калі адбыўся заняпад у развіцці беларускай сцэнаграфіі, што менавіта тады адбывалася і з чым гэта было звязана, можа растлумачыце? Заняпад адбыўся, да, менавіта вось той перыяд, які вы абазначылі. Не надавалася ўжо такая ўвага дэкарацыям. Майстры вось той школы яны сышлі, а засталіся майстры, якія мелі на ўвазе такую уніфікаваную дэкарацыю. Яны нават доўга не думаючы выкарыстоўвалі тыя дэкарацыі, якія ўмеліся ў запасніках тэатра. І адбылося тое, што ва ўсіх спектаклях аднолькавыя дэкарацыі, тыя же паламаныя шкафы, буфеты, адна і та же дэкарацыя. Это было вельмі сумна. Гэта такі вось перыяд заняпаду, калі пыталіся знайсці нейкае выйсце, і выйсце, канешне, знайшлося ўжо ў пачатку 20-го стагоддзя. Это быў не вельмі доўгі перыяд, але такі запамінальны. У гісторыі ж нічога не знікае, да, яно вось зафіксавана. Ульріх, Хараткевіч, вось гэтыя мастакі, яны таксама былі з еўрапейскай адукацыі, але вось нейк такі вось перыяд стагнацыі нейкі адбыўся. Вось, але гэта было не вельмі доўга. Так, і гэта таксама гісторыя, гэта абсалютна нармальная з'ява для мастацтва, якое таксама развіваецца ў пэўнай цыклічнасці. Ёсць перыяд ці этап развіцця і ёсць перыяд заняпаду. Дарэчы, калі прыгадваць ужо 20-е стагоддзе, так, то вы сказалі пра тое, што ў гэты час адбылося, зноў жа з'явіліся новыя элементы, якія пачалі ўплываць на адраджэнне сцэнаграфіі. А гэта што? Гэта вось тыя менавіта народныя элементы ці што? Да, гэта жывая вада, якая заўжды, калі нейкая заняпад у нас адбываецца, вось гэта тэндэнцыя агульнаміравая, да? То есть зварот да народных каранёў, яно заўжды дае такую вось хвалю жывой вады адраджэння, якая ажыўляе нават, да, вось все гэтыя сухія вобразы, якія трошкі вось з'яўляюцца прызнакам заняпада. І ў нашай беларускай сцэнаграфіі гэта, конечно, Дунін Марцінкевіч, Голубок, Жданович, тыя людзі, якія пачалі прыўносіць у сцэнаграфію элементы беларускай народнай культуры. Па-першае, сцэнаграфія, па-другое, драматургія. Гэта былі беларускія аўтары, не вельмі
можа папулярныя Каганец, Ажэшка, да, пачынаючы пісаць сам Дунін Марцінкевіч. І каб зрабіць сцэнаграфію адпаведнай вось гэтай жывой вадзе, вось гэтай жывасці, гэтай народнай такой трапяткой нейкай душы, яны ўносілі элементы народна-дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва ў сцэнаграфію, рушнікі, вышытыя кашулі, элементы нейкага аздамлення сялянскай хаты. Калі прыязджаў трупа, возьму прыклад Дуніна Марцінкевіча, ў нейкае мястэчка і рабілі свой спектакль, яны нават прасілі месных жыхароў прыносіць свае нейкія элементы, да, то есть рушнікі бабулі прыносілі, вышытыя кашулі, посцілкі нейкія, да, маляваныя дываны, якія якраз толькі-толькі зараждаліся. І гэта ўсё выкарыстоўвалася ў сцэнаграфіі. Нават вось замест дэкарацыі маглі расцянуць рушнік, напрыклад. Вось, гэта было вельмі жыва, цікава, і людзям падабалася, што вось высокае мастацтва, тэатр, яно вельмі блізкае да іх, яно перамешана. Тут варта сапраўды яшчэ падкрэсліць менавіта той матэрыял, які выкарыстоўваўся для пастаноўкі. Так. На фоне вось гэтых народных элементаў сапраўды адбыўся зварот менавіта да нацыянальнага, пачалося такое усведамленне сябе як нацыі, новай нацыі, так? Той нацыі, якая мае сваю багатую народную менавіту культуру, пласт менавіта вось гэтай народнай культуры, так? І гэта пачало нейкім чынам культывавацца і паўплывала на развіццё менавіта сцэнаграфіі з элементамі побыту. Так. І тут яскравы такі прыклад, які мы можам прывесці зноў жа з улікам і цяперашняй сітуацыі, гэта спектакль «Паўлінка». Так, вось тая сцэна, якая аформленая ў выглядзе звычайнай сялянскай хаты, дзе ёсць чырвоны кут, дзе стаіць печ, дзе выкарыстаныя элементы ў касцюмах, так? Вось гэта, мне здаецца, цікава. Дарэчы, калі казаць зноў жа пра сцэнаграфію 20-го стагоддзя, то давайте менавіта раскажам пра то, як яна развівалася ў мінулым веку, так? Мы ведаем, што галоўным мастацкім распаўсюджаным метадам у СССР быў сацрэалізм, так? Ну а з другога боку ўжо зараз становіцца вядома, што ў прыватнасці выяўленчае мастацтва свету, калі браць там ці Еўропу, ці Амерыку, мела ў той час мноства розных і стыляў, і напрамкаў. Так, конечно. Разумелая справа, што жалезная заслона нейкім чынам адбілася, а не нейкім, а канкрэтным чынам адбілася на развіццё сцэнаграфіі Беларусі. Тым не менш, ці былі ў 20-м стагоддзі, магчыма, вось нейкія такія элементы навізны, элементы, якія вылучаліся, так, адрозніваліся ад сацрэалізму. Да, дзякую за цікавае пытанне. Вельмі гэта было значнай тэндэнцыяй. У западнаеўрапейскім мастацтве вельмі рана пачаліся вось гэтыя авангардныя плыні і напрамкі. А да нас, канешне, яны дайшлі, але ў трансфармаваным відзе, і дайшлі, вось як вы правільна сказалі, толькі ў 90-е гады, калі рухнуў жалезны занавес, і на нас хлынулі ўсе гэтыя магчымасці, але, як заўсёды бывае, не ведалі, што з імі рабіць. Пачаўся такі перыяд, нам усё можна, але як нам гэтым скарыстацца? Спачатку гэта былі нейкія дзікаватыя эксперыменты, да? Сцэнаграфія была нейкай фрагментарнай, вось выцягнулі з аднаго напрамку нейкі элемент з другога, але потым гэта ўсё паціху так уніфікавалася, і да пачатку 2000-х гадоў у нас якраз адбылося станаўленне вось гэтых стыляў сцэнаграфічных, якія якраз адпавядаюць нейкім авангардным плыням, якія ў западнаеўрапейскім мастацтве. Можна сказаць, што у нас паявілась такая з'ява, як сцэнічны дызайн. Гэта будаванне на сцэне нейкай прасторы, якая не адпавядае прасторы тэатра, якая будуецца на самой сцэне. І гэта нейкая канструкцыя, да? Гэта нейкая абстрагаваная ўвогуле рэч. Гэта вельмі цікава, гэтага ніколі не было ў нашай сцэнаграфіі, бо наша сцэнаграфія заўсёды імкнулася к нейкай выразнай рэалістычнасці, да? Вось гэты соцрэалізм, жаданне нашых гледачоў бачыць нешта прыгожае, тое, што можна пазнаць, нейкі прыгожы пейзаж, да? Дзе бачны кожны лісточак, там кветачка, вось тое, што рабілі мастакі 50-х, 60-х гадоў, Масленікаў, Ушакоў, да? Вось наша Малкін. Потым гэта змянілася ў 70-х, паявіліся Барыс Герлаван, Чамадураў, якія рабілі зусім іную прастору, нейкую сімвалічную.
І вось у пачатку 2000-х гадоў усе гэтыя плыні яны трансфармаваліся вось такія плыні, як сцэнічны дызайн, арт-дызайн. Зусім нешта незвычайнае, трансфармаванае, непрывычнае. Да? Наш глядач, канешне, па праўдзе кажучы, не заўсёды гатоў да такіх вось яркіх эксперыментаў. Да? Сама бачыла прыклады, як гледачы могуць там сысці з паловы спектакля, бо вельмі непрывычна. Менавіта за сцэнаграфіяй, так? Ці можа быць яшчэ акцёрскае выкананне ўплывае? Акцёрскае выкананне, да, там незвычайная пластыка, сюжэт, але і сцэнаграфія, калі глядач наш прыходзіць і бачыць пустую сцэну, там стаіць, напрыклад, куб, да, то есть, ну, канешне, гэта не вельмі зразумела, але і гэта ўсё паступова можна прывучыць, да, і ўжо зараз к эксперыментам вельмі публіка гатовая, вось. Святлана Валянціновна, я прапаную да гэтага 21-га нашага стагоддзя звярнуцца крыху пазней, бо хацелася б яшчэ ўзгадаць адну цікавую з'яву менавіта 20-го стагоддзя. Гэта станаўленне прафесійнага музычнага тэатра ў Беларусі, так? І калі казаць пра сцэнаграфію музычнага тэатра і сцэнаграфію драматычнага тэатра, ці ёсць розніца паміж імі? Ёсць розніца ў будове сцэнічнай прасторы. Музычны тэатр, ён завязаны на будаванні мізансцэнаў. То есть гэта распалажэнне акцёраў на сцэне, якое прытрымліваецца рэжысёр. Таму у музычным тэатры няма такіх вось, ну, зусім ёсць, канешне, прыклады ёсць, але ўсё роўна гэта больш традыцыйная будова прасторы, бо акцёры павінны, ну, власна кажучы, стаяць з гэтага боку, да, калены ў танцы, то не павінна замінаць дэкарацыя. Таму вельмі, ну, больш яны абмяжованы ў сваіх праяўленнях. Але, канешне, у нас і Геді Брехт, і такія мастакі, сцэнографы музыкальнага тэатра, якія рабілі эксперыменты. Але ўсё роўна, да, вось драматычны тэатр у параўнанні з музычным, ён не абмяжованы ўвогуле. У сродках это увогуле абстрактнае асяроддзе, да, асяроддзе імерсіўнага тэатра, калі акцёры нават сыходзяць з зала у партэр, да. У музычным тэатры гэта немагчыма. Гэта ўсё роўна пластыка, гэта балет ці опера. Ну, вось проста абмяжованы менавіта мізансцэнамі. Хаця часам наш вялікі тэатр Беларусі, так, выводзіць хаця б некаторых выканаўцаў залу, ці хор зноў жа расстаўляе па баках перад ямай аркестравай. Гэта сучасная тэндэнцыя і... Ну, гэта ўжо 21 стагоддзе, так. І многія гледачы гэтага чакаюць, гэта вось інтэракцыя, гэта асаблівае такое вось пачуццё, да, прычаснасці к тэатру. Многія вельмі гэтага вось ждут, чакаюць, таму гэта усе тэатры менавіта стараюцца гэты элемент прыўносіць. А вось як можна характарызаваць сучасную менавіта беларускую сцэнаграфію? Ці можна сказаць пра тое, што гэта дастаткова усталяваная, традыцыйная нейкая з'ява, ці той працэс, які дазваляе сабе от менавіта нейкія пошукі і творчыя эксперыменты? Ну, вось я бы менавіта выдзеліла некалькі плэняў. Першае, гэта, канешне, зварот да народных нашых беларускіх каранёў, да беларускай драматургіі. Многія тэатральныя калектывы, яны робяць гэта асновай сваёй рэпертуарнай палітыкі. Да, Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі, да, Нацыянальны камедычны тэатр Менкі Купалы, Брэсцкі тэатр драмы, Магілёўскі тэатр драматычны. Яны гэтыя карані стараюцца неяк прыцягнуць, да, і зноў узрадзіць і даць нейкі новы напрамак. Такія прыгожыя спектаклі, як, напрыклад, «Пані каханку» ставілі ў тэатры імені Горкага, камедыя по Марашэўскаму, якая ставілася амаль у кожным тэатры, і ў Магілёўскаму, Брэсцкім, і ў мінскіх тэатрах. Гэта вось першая такая планя, да, «Раскіданае гняздо» Янкі Купалы, вось такія знакавыя, прыгожыя вельмі нашы п'есы, якія дазваляюць паказаць нашу вось гэту народную драматургію. І гэтая плыня характэрная, дарэчы, для стацыянарных рэпертуарных тэатраў, так? Да. Ну, а другая плыня, гэта, канешне, ўжыванне новых напрамкаў сцэнаграфічных тыпаў, вось гэтых авангардных, якімі адносяцца таксама вось тот сцэнічны дызайн, а таксама вельмі зараз яскравыя плыні, гэта ўжыванне мультымедыйных і камп'ютарных тэхналогій, праекцыйныя экраны, якія нават замяняюць дэкарацыі, нейкія эфекты асвятлення. Тое, што было раней немагчыма, то зараз можна прыйсці ў тэатр і
замест дэкарацыі бачыць проста адзін праекцыйны экран. Это таксама вельмі цікава, гэта сучасная тэндэнцыя. Это непрывычна, але вельмі цікава. Дарэчы, у сваіх навуковых пошуках вы расказвалі пра тое, што ёсць дзве тэндэнцыі адносін да сцэнаграфіі. Адныя адносяць, прылічваюць сцэнаграфію да вельмі важнай часткі спектакля, а другія ўспрымаюць яе як нейкую другасную з'яву. Цікава, у 21 стагоддзі ці прыйшлі да нейкага кансенсуса? Мне здаецца, прыйшлі, да. Ужо, я нават не сустракала людзей, якія бы казалі, што сцэнаграфія гэта нешта другаснае. Усе разумеюць, што гэта адзіны механізм, гэта такая сінергія, якую немагчыма раздзяліць. Гэта адзіны арганізм, механізм, гэта вельмі важная частка, я б сказала, адна з асноўных частак разам з пластыкай акцёрскай і касцюмнымі элементамі. Бо ніводзін элемент, калі выбрасіць, уже не адбудзецца вось гэтай магіі. Галоўнае, каб была арганіка. Арганіка, да. Вось гэта задача рэжысёра, сцэнографа, кампазітара, выканаўцы, акцёраў, да. Вось, сцэнаграфія нават у сённяшнім асяроддзі з гэтай вось імкненнем да трансфармацыі, да авангарднасці нейкай. Это вельмі-вельмі важная частка. Вось, мне здаецца, што нават, я як атразнаўца, для мяне гэта, канешне, асноўная частка, да, 50/50, да, акцёрская пластыка, сцэнаграфія, да. У мяне зараз такое ўзнікла пытанне, вы прыгадвалі знакамітыя імёны сцэнографаў Беларусі. Ці можна сказаць у прыватнасці пра тое, што ў нашай краіне сфарміравалася нацыянальная сцэнаграфічная школа? Бо я чамусьці, чаму мяне гэтае пытанне ўзнікла, я памятаю, як я калісьці размаўляў з маладым сцэнографам Валянцінай Праўдзінай, якая таксама зараз вельмі актыўна працуе над увасабленнем многіх спектакляў у розных населеных пунктах нашай краіны. Яна казала пра тое, што займалася пастаноўкай спектакля, калі не памыляюся, ці з расійскім, ці піцерскім рэжысёрам, і яна глядзела на сцэну, і вось нешта ёй не падабалася, нечага як быццам бы не хапала. І потым, як яна знайшла адну нейкую блёстку, якую яны змясцілі на, здаецца, на пласцінку, якая падчас спектакля круцілася на сцэне, і калі гэтая блёстка пачала даваць блікі ад асвятлення, тэатральнага святла, так, то адразу сцэна зусім па-іншаму зайграла. Так вось я вяртаюся зноў жа да майго пытання, ці можна сказаць пра тое, што ёсць беларуская сцэнаграфічная школа. Ці яна можа быць яшчэ толькі на этапе фарміравання? Мне здаецца, стан фарміравання, але некаторыя імёны, да, яны дазваляюць, вось Валянціна Праўдзіна, да, мастак Бурдзін брэсцкага тэатра, і іншыя, Міранкоў, да, то есть можна, канешне, вельмі-вельмі, да, нікога не хачу пакрыўдзіць, вельмі шмат імёнаў можна называць да бясконцасці. Яны сабой жа уяўляюць пэўны, да, стылі, пэўную плыню, якую можна, але, ведаеце, немагчыма выкрасліць адзіны стыль. Кожны сцэнограф у нас гэта з'ява. Вось таму ці можна казаць о нейкай школе, да, калі хочацца нешта канструктыўнага, вельмі цікавай машынерыі, гэта Бурдзін, брэсцкі тэатр. Калі такой вельмі прыгожай мяккасці, метафарычнасці, гэта Міранкоў, гэта Магілёўскі тэатр. Калі вось нейкія эксперыментальныя, гэта Праўдзіна Пінігін, да, вось калі нейкія эксперыменты з праекцыяй. Вось вельмі быў прыгожы спектакль Валянціны Праўдзінай «Слуга двух гаспадароў». Ён зараз уже яго 10 гадоў як няма ў рэпертуары, але ён будаваўся менавіта на выкарыстанні праекцыйных экранаў і вельмі прыгожых касцюмаў у стылі такой камедіі дэль-арте італьянскай, якія якраз былі такім акцэнтам на фоне праекцыйнага экрана. Спектакль «Вечар», які ішоў па Дудареву, таксама праекцыйны экран. Вельмі-вельмі, там цудоўная сцэнаграфія, там вось гэтыя лісты, якія раскінутыя па сцэне, так, гэта таксама надае пэўную атмасферу гэтаму спектаклю і задае зноў жа акцэнт на нейкія сэнсавыя адчуванні гэтага спектакля, таму што жыццё трох людзей, якія жывуць у такой закінутай вёсцы і заўсёды ў нейкім чаканні, і вось гэтыя апалыя жоўтыя лісты, якія сімвалізуюць сабой надыход восені, заканчэння года, і гэтае па сутнасці такое заканчэнне жыцця. У нечым такія метафоры, якія, дарэчы, падкрэсліваюцца. Вельмі быў спектакль такі уражваючы. Я памятаю нават вочы гэтых гледачоў. Да, я сама вельмі расчулілася, калі першы раз бачыла. Вельмі.
Ну і не магу не ўспомніць таком спектаклі вельмі зараз, які ўсіх на слуху, як бетон, які паставіў Яўген Карнях. Спектакль пластычны, без маўлення, вымаўлення, але які ўражвае сваёй мовай гэтай пластычнай, да, і таксама дзе ўжываецца праекцыя. Вось гэты вобраз чалавека ў бетонным свеце, які пытаецца знайсці сябе вось у гэтым міры, у гэтым горадзе, знайсці сваё месца, гэта таксама вось, ну, з'ява, якая характарызуе сучасную сцэнаграфію, падыход да яе. Калі зноў жа прыгадваць вашу выкладчыцкую дзейнасць ва ўніверсітэце культуры, ведаю пра тое, што для беларускіх магістрантаў вы выкладаеце дысцыпліну праблемы развіцця сучаснага мастацтва Беларусі. Ці ёсць там сярод гэтых праблем пытанні, якія тычацца менавіта сцэнаграфіі? Канешне, мы таксама разглядаем вось магчымасці развіцця беларускай сцэнаграфіі. Я распавядаю пра сцэнаграфічныя тыпы, якія можна выдзеліць. Таксама разам разважаем пра пластычныя магчымасці, пра магчымасці развіцця драматургіі. І студэнтам вельмі цікава менавіта тэатральнае мастацтва, бо пра яго, мабыць, кажуць менш, чым пра выяўленчае мастацтва, пра скульптуру. Вось, таму паразважаць цікава. Яны на семінарах самі рыхтуюць вось такія цікавыя паведамленні. Мы ходзім на спектаклі, вось, менавіта разглядаем іх на практыцы, да, аналізуем, робім рэцэнзіі. Ну і калі казаць вельмі коратка і зноў жа характарызоўваць развіццё беларускага сучаснага тэатра, то якія тут маюцца праблемы? Найперш, напэўна, можна ўзгадаць адсутнасць дастатковай колькасці драматургіі. Гэта тое пытанне, якое заўсёды хвалявала беларускі тэатр. Драматургіі, так. Канешне, гэта зварот да нашых класікаў, ён не выкрэсліваецца ніколі. І ёсць плеяда аўтараў маладых, такія як Дзяна Балыка, напрыклад, якая вельмі шмат робіць для тэатра. Па яе п'есам ставіцца вельмі шмат такіх сучасных, да, з апорай на нейкую маладзёвую публіку. Але, канешне, да, хочацца вельмі больш, да, каб нейкая новая плеяда з'явілася. Ну, у прыватнасці, калі ўзгадваць творчасць Дмітрыя Багаслаўскага, так, вось гэта, напэўна, ўжо будзе новае пакаленне пасля Дзіяны, бо Дзіяна калісьці так блістала, скажам, на сцэне, менавіта ў драматургічных творах крыху раней, так, то цяпер з'явіліся новыя аўтары, якія не цураюцца, дарэчы, выкарыстання нецэнзурнай лексікі. Ну, нават, да. Падчас сваіх п'ес. Ёсць такая, да, справа. Ну, гэта, ведаеце, справа, мне здаецца, таксама моды, нейкае паветре. Ці прыемлема гэта, ці не, ну, мне здаецца, ўсё ж такі гэта вось справа часу, да, бо тэатр гэта ўсё-такі культура. Да, і калі вось гэта нецэнзурнае, гэта як у мастацтве, памятаеце, калісьці Рауль Дюшан, ён прымаляваў вусы Моны Лізе, да, і таксама зрабіў такое хуліганства, гэта ўсіх шакавала, але потым, ну, гэтая плыня была развітая далей у мастацтве, да. Ну, мае быць, канешне, такая тэндэнцыя, да. Калі глядач да гэтага гатова, чаму і не? Калі гэта вось нікаго не шакавала, напрыклад, з'явілася нейкі інтарэс. Але я заўсёды за больш культурнае стаўленне да мастацтва. За традыцыйны падыход у мастацтве. Нет, не за традыцыйны, але за эстэтычны. Вось гэта вельмі слушная папраўка. Ну што ж, на гэтай аптымістычнай ноце будзем развітвацца, таму што эфірны час наш заканчваецца. Я хачу вас яшчэ раз павіншаваць з надыходзячым днём настаўніка і зноў жа прыгадаем 45-годдзя Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў. Гэта адбылося дата менавіта 1 верасня, тым не менш яшчэ юбілейнае мерапрыемства наперадзе. Так што з юбілейным вас годам, плёну, поспехаў, новых навуковых дасягненняў, адкрыццяў, ну і цікавых студэнтаў, каб было заўсёды цікава ўваходзіць у аўдыторыю і расказваць пра тое, якім чынам развіваецца беларускае мастацтва. Дзякуй вялікі. Но я хачу нагадаць нашым слухачам, што сёння госцяй дыялогаў пра культуру была кандыдат мастацтвазнаўства, дацэнт кафедры народнага дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў Святлана Крывашеева. Дзякуй. З вамі былі гукарэжысёр Ларыса Мараева, вядучы Владзімір Трапянок. Дзякуем за ўвагу і да сустрэчы ў эфіры.